Трэцяя кніга цароў, раздзел 13. І калі Яробам стаяў на ахвярніку, каб кадзіць, прыйшоў тады чалавек Божы з Юдэі ў Бетэль па загадзе Господа. І закрычаў ён на ахвярнік па слову Господа, кажучы: «Ахвярнік, ахвярнік, вось што кажа Господ, вось у доме Давіда народзіцца сын на імя Осія, і ён на табе прынясе ў ахвяру святароў, узгоркаў, якія кадзяць пры табе, і будуць на табе паліць людскія косці». І ў той жа дзень даў знак, кажучы: «Гэта будзе знак, пра які сказаў Господ. Гэты ахвярнік распадзецца, і попел, які на ім, развеецца». І калі цар пачуў словы чалавека Божага, якія ён выкрыкнуў супраць ахвярніка ў Бетэлі, выцягнуў ён руку сваю да ахвярніка, кажучы: «Схапіце яго». І здранцвела рука яго, якую ён выцягнуў супраць яго, і ён не мог яе вярнуць да сябе. Таксама ахвярнік распаўся, і попел з ахвярніка развеяўся паводле знака, які прадказаў чалавек Божы па загадзе Господа. І прасіў цар у чалавека Божага: «Малі аблічча Господа Бога твайго, і памаліся за мяне, каб вярнулася рука мая да мяне». Памаліўся чалавек Божы да аблічча Господа, і вярнулася рука цара да яго, і стала такой, як была і раней. Дык прасіў цар чалавека Божага: «Хадзем са мною ў дом, каб паесці, і дам табе падарункі». І чалавек Божы адказаў цару: «Калі б ты і палову дома свайго даваў мне, не пайшоў бы я з табой, і не еў бы хлеба, і не піў бы вады ў гэтым месцы. Бо так загадаў мне Господ, кажучы: не еш хлеба і не пі вады, і не вяртайся тою дарогу, па якой прыбыў». Такім чынам пайшоў ён іншай дарогай, і не вярнуўся тою дарогаю, па якой ён прыйшоў у Бетэль. А ў Бетэлі жыў адзін стары прарок. Прыйшлі да яго сыны яго і расказалі яму пра ўсе справы, што зрабіў у той дзень чалавек Божы ў Бетэлі, і словы, якія ён сказаў цару, таксама расказалі свайму бацьку. І спытаўся ў іх бацька іх, якою дарогу ён пайшоў. Сыны яго паказалі яму дарогу, па якой пайшоў чалавек Божы, які прыбыў з Юды. І сказаў ён сынам сваім: «Асядлайце мне асла». Калі яны асядлалі яму асла, ён сеў на яго і паехаў за чалавекам Божым, і знайшоў яго, калі ён сядзеў пад дубам, і сказаў яму: «Ці не ты чалавек Божы, які прыбыў з Юды?» Ён адказаў: «Я». Ён сказаў яму: «Зайдзі да мяне ў дом, каб паесці хлеба». Той кажа: «Не магу вярнуцца і пайсці з табою есці хлеб і піць ваду ў гэтым месцы, бо так мне было сказана слова Господа: не еш хлеб і не пі там вады, і не вяртайся дарогой, па якой прыйшоў». Сказаў ён яму: «І я прарок падобны да цябе, і анёл сказал мне па загадзе Господа, кажучы: вярні яго з сабою ў дом свой, і хай ён есць хлеб і п'е ваду». Ён падманіў яго і павёў з сабою. Такім чынам ён еў хлеб і піў ваду ў доме яго. І калі сядзелі яны пры стале, Господ накіраваў слова да прарока, які вярнуў яго з дарогі. І сказаў ён да чалавека Божага, які прыйшоў з Юды, кажучы: «Гэта кажа Господ, за тое, што ты не паслухаў слова Господа і не захаваў прыказання, якое даў табе Господ Бог твой, і вярнуўся і еў хлеб і піў ваду у месцы, якім я забараніў табе есці хлеб і піць ваду, твой труп не будзе ўнесены ў магілу бацькоў тваіх». І калі той з'еў хлеб і напіўся, ён асядлаў сабе асла прарока, які вярнуў яго. І калі ён паехаў, сустрэў яго леў на дарозе і забіў яго, і труп яго ляжаў кінуты на дарозе, а каля яго стаяў леў. І вось, праходзячы, людзі ўбачылі труп кінуты па дарозе, і льва, што стаяў каля трупа, і яны пайшлі і паведамілі ў горадзе, у якім жыў той стары прарок. Калі гэта пачуў той прарок, які яго звярнуў з дарогі, ён сказаў: «Гэта чалавек Божы, які не паслухаўся загаду Господа, і аддаў яго Господ і льву, і ён раздзёр яго і забіў паводле слова Господа, якое сказаў яму ён». І сказаў ён сынам сваім: «Асядлайце мне асла». Калі яны асядлалі
І ён паехаў, той знайшоў труп яго, кінуты на дарозе, і асла, і льва, што стаялі каля трупа. Леў не еў трупа і не раздзёр асла. Дык прарок падняў труп чалавека Божага і паклаў яго на асла і прывёз яго назад у горад старога прарока, каб паплакаць над ім і пахаваць яго. І паклаў ён нябожчыка ў яго магіле і плакаў над ім: «О, мой браце!» І калі пахавалі яго, сказаў сваім сынам: «Калі я памру, пахавайце мяне ў магіле, у якой пахаваны чалавек Божы, каля касцей яго пакладзіце косці мае. Бо напэўна споўніцца слова, якое сказаў Господ адносна ахвярніка, што ў Бетэлі, і адносна ўсіх свяцілішчаў на ўзгорках, якія ў гарадах Самарыі. Пасля ўсяго гэтага Рэхабам не звярнуў з ліхой сваей дарогі, але зноў рабіў ён святароў для ўзгоркаў з найгоршых людзей, хто толькі хацеў, таго пасвячаў у святары для ўзгоркаў. З-за гэтай прычыны грашыў дом Рэхабама, і быў ён загублены і знішчаны з паверхні зямлі.